Минск, Вильня, Иваново, Азарес и Брест. 36 экземпляров трехтомника факсимильного букваря передали библиотекам Брестской области. Презентация факсимильного букваря – это черговый навуково-выдавецкий проект Национальной библиотеки Беларуси. Прэзентацыя гэтага праекта – гэта амаль галоўная падзея у галіне кніжнай культуры нашай дзяржавы. Справа ў тым, што некаторыя жыхары Брэшчыны, канешне, ўжо малі магчымасць пазнаёміцца і з гэтым праектам, і з самім выданнем у верасні яшчэ, калі мы все, як вы памятаеце, адзначалі Дзень беларускага пісьменства ў нас у Брэсцкай вобласці, у горадзе Іванове. Першы раз букварь на царкоўна-славянскай мове пабачыў свет у 1618 годзе, роўна 400 гадоў таму. У цяперашні час адзіны арыгінал выдання знаходзіцца ў Лондоне. Факсімільная копія суправаджаецца перакладам на сучасную беларускую мову, а таксама дапоўнена тэкстамі даследаванняў сучасных навукоўцаў. Акрамя прэзентацыі на тэрыторыі Беларусі, выданне прадстаўлена ў многіх міжнародных культурных арганізацыях, такіх як ЮНЕСКО і ААН. Мы зрабілі лічбавую копію на працягу 3 гадоў, супольна працуючы з Міністэрствам замежных спраў, Міністэрствам адукацыі, Міністэрствам культуры, знайшоўшы падтрымку прыватных арганізацый, зрабілі вельмі яркі, прыгожы, цікавы праект па факсімільным узнаўленні старажытнага помніка. Фактычна ад гэтай кнігі бярэ пачатак традыцыя школьнага навучання ў Беларусі і ў многіх іншых краінах. Зараз надрукавана 1000 экземпляраў факсімільнага выдання. Паступова букварь з'явіцца ва ўсіх абласных цэнтрах і раёнах краіны. Дарэчы, Нацыянальная бібліятэка Беларусі з брэсцкімі калегамі зараз абмяркоўваюць сумесны праект, прымеркаваны да тысячагоддзя Брэста.